А ў 6-й месяц быў пасланы Богам анёл Габрыель у горад у Галілеі званы Назарэт, да дзевы, заручанай мужу, які меў імя Язэп з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Увайшоўшы да яе, анёл прывітаў: «Прывітана будь, ласкі поўная, Господ з табою, дабраслаўлёная ты між жанчынамі». А яна стрывожылася словамі яго і думала, што гэта за прывітанне такое. І гаворыць ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Бога. І вось пачнеш ва ўлонні і народзіш сына, і дасі яму імя Ісус. Ён будзе вялікім, і сынам узвышняга будзе названы, і дасць яму Господ Бог пасад Давіда, бацькі яго, і будзе ён валадарыць над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». Марыя ж сказала анёлу: «Як гэта можа стацца, калі я мужа не спазнала?» І адказваючы, анёл сказаў ёй: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц узвышняга агарне цябе. Той, што з цябе народзіцца, святы, назавецца Сынам Божым. Вось і сваячка твая Лізавета, і яна пачала дзіця ў старасці сваёй, і ўжо 6-й месяц у той, якую завуць няплоднай, бо ў Бога не бывае немагчымым ніводнае слова». Марыя ж сказала: «Вось жа я, служка Господава, хай мне станецца паводле слова твайго». І анёл адышоў ад яе. У тыя дні Марыя, устаўшы, пайшла паспешліва ў горы ў горад Юдзін. І ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Лізавету. І калі Лізавета пачула прывітанне Марыі, зварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і Дух Святы напоўніў Лізавету, і ўсклікнула яна моцным голасам, кажучы: «Дабраслаўлёная ты між жанчынамі, і дабраслаўлёны плод улоня твайго. А скуль жа мне гэта, што маці Господа майго прыйшла да мяне? Вось як толькі загучаў голас прывітання твайго ў вушах маіх, зварухнулася з радасцю дзіцятка ў маім улонні, і шчасная тая, што ўверыла, бо споўніцца сказанае ёй ад Господа».